Навучанне, праблемы і перспектывы. Маладзечанскі дзяржаўны каледж стаў месцам правядзення дыялогавай пляцоўкі, падчас якой выкладчыкі, наймальнікі і будучыя выпускнікі установы абмеркавалі падрыхтоўку кадраў для будаўнічай галіны. Тэму працягне наш корэспандэнт. На тэрыторыі Мінскай вобласці падрыхтоўка спецыялістаў для будаўнічай галіны вядзецца ў 8 каледжах. І кожная установа прадставіла ў маладзечні свае тэматычныя лакацыі. Майстры вытворчага навучання дзяліліся з калегамі напрацоўкамі, абмяркоўвалі развіццё галіны, а значыць і карэкцыю заняткаў на перспектыву з улікам новых тэхналогій. Выкладчыкі і навучэнцы паказвалі і расказвалі гасцям усе аспекты падрыхтоўкі, і тэарэтычныя, і практычныя для муляраў, аддзелачнікаў, печнікоў, монтажнікаў сантэхнічнага абсталявання. Молодеченский государственный колледж – многопрофильное учреждение образования. Однако более 30% обучающихся нашего колледжа как раз-таки осваивают специальности и квалификации строительного профиля. В июле 2025 года колледжу присвоен статус ведущего учреждения образования по направлению архитектуры и строительства на республиканском уровне. Рэалізацыя адукацыйных праграм у маладзечанскім дзяржаўным каледжы праводзіцца сумесна з базавымі арганізацыямі будаўнічай сферы. Сярод іх Косвік, Мапіт, Забудова Строй, Мінск Аблгаз, Радашкоўскі керамічны завод. На ўмовах мэтавай падрыхтоўкі ва ўстанове атрымліваюць адукацыю 45 навучэнцаў, а прадпрыемствы садзейнічаюць ва ўмацаванні матэрыяльна-тэхнічнай базы каледжа. Наймальнікам патрэбны талковыя і старанныя работнікі, якія не забяруць працоўныя кніжкі праз колькі часу после отпрацовки. На сегодняшний день открытое акционерное общество «Мапит» является крупнейшим строительным предприятием Республики Беларусь. Несколько лет назад столкнулись с кадровым дефицитом. В общем-то, проблема эта актуальная, наверное, не только для нашего предприятия, а и в целом. Ну и, безусловно, обратили внимание не только на колледжи города Минска, с которыми уже взаимодействие было налажено достаточно давно, но также и на областные колледжи, в частности, на Молодеченский. Заключили договор о взаимодействии. Первые студенты к нам по данному договору должны прийти в 2027 году, но, в принципе, уже взаимодействуем с колледжем. Где-то договора целевого, где-то практика и так далее. Мы плотно сотрудничаем с нашим Молодеченским государственным колледжем по подготовке специалистов. Ежегодно к нам на работу по распределению приходит порядка 10-15 человек по разным специальностям: каменщики, штукатуры, маляры, облицовщики, плиточники. Также ежегодно на базе нашего предприятия они проходят производственную практику. В рамках учебных мастерских в этом году мы наше новое направление. На базе нашего предприятия созданы учебные мастерские. Непосредственно на строящемся объекте целая группа проходила в сентябре месяце производственное обучение. Также для привлечения и закрепления молодых специалистов мы заключаем договоры целевой подготовки молодых специалистов. Калектыў каледжа паспяхова прымае ўдзел у многіх прафесійных конкурсах і выстаўках. З 2009 года на базе каледжа працуе Цэнтр кампетэнцый будаўнічых тэхналогій, дзе навучэнцы асвойваюць на практыцы будучыя спецыяльнасці. У рамках комплекса мерапрыемстваў дзяржаўнай праграмы «Адукацыя і маладзёжная палітыка» на адыходзячую пяцігодку у цэнтр паставілі перадавое абсталяванне і лабараторыю цеплатэхнікі на суму больш за 200 тысяч рублёў. В этом году мы оборудовали для строительных специальностей в Молодеченском государственном колледже и в Борисове для работников легкой промышленности. На следующий год у нас в планах работы уже утвердили мы эти планы по ремонту автомобилей на базе Вилейского государственного колледжа. Все оборудование современное, практика ориентированная. И думаю, сегодня ребята, которые пришли 3 года назад учиться в наши колледжи, и те, которые сегодня видят это оборудование, это вызывает у них неподдельный интерес. Выкладчыкі каледжа актыўна праводзяць прафарыентацыйную работу. Папулярнасцю школьнікаў карыстаюцца дні адкрытых дзвярэй, калі яны могуць пабываць у майстэрнях і знаёміцца з усімі будаўнічымі кампетэнцыямі. А для тых, хто выбраў каледж для далейшай вучобы, створаны ўсе ўмовы, каб авалодаць прафесіяй. На многія спецыяльнасці складваецца конкурс атэстатаў. Я сюда приехал с Мяльевского района в Молодеченский государственный колледж учиться, получить специальность каменщик, печник, дорожный работник. С первой недели на профессиональном образовании мы проходим мастерской
практику. Выбрал специальность монтажных технических систем, потому что нравится очень сильно работать с руками. Вот нам завезли новое оборудование, мы с ним работаем, разбираем, изучаем. То есть можем делать разные ситуации, ремонт и установки этого оборудования. А падчас дыялогавай пляцоўкі навучэнцы, выкладчыкі і наймальнікі абмяркоўвалі пытанні самыя розныя. Сярод асноўных прававая і сацыяльная падтрымка моладзі ў працоўных калектывах, прафарыентацыйная работа са школьнікамі, эфектыўнасць навучання юнакоў і дзяўчат у майстэрнях, створаных на прадпрыемствах. Асаблівая ўвага мэтаваму накіраванню абітурыентаў. У такім выпадку наймальнікі будуць бачыць свайго патэнцыяльнага работніка з першых месяцаў яго вучобы і самі будуць зацікаўлены ў тым, каб у калектывы прыходзілі майстры сваёй справы.